Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Александра Ягайлавіча. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шалоўныя слухачы. Біяграфічныя звесткі. Вялікі князь літоўскі Александр Ягайлавіч, ён нарадзіўся ў 1461 годзе. Ягоным бацькам быў вялікі князь літоўскі, кароль польскі Казімір Ягайлавіч, сын Ягайлы. Александр Ягайлавіч, ён такім чынам належаў да дынастыі Ягелонаў. Ягоная маці Альжбета з Габсбургаў, яна была немкай, паходзіла з Нямецчыны. І ён нарадзіўся ў шматдзетнай сям'і, выхоўваўся ў шматдзетнай сям'і. У 1492 годзе пасля смерці свайго бацькі ён стаў вялікім князем літоўскім. А ў 1501 годзе пасля смерці свайго роднага брата Яна Альбрэхта ён стаў і каралём польскім. Адначасова вялікім князем літоўскім і каралём польскім. Завяршыўся жыццёвы шлях яго ў 1506 годзе. Такім чынам, вось ён кіраваў вялікім княствам літоўскім на працягу 14 гадоў. 45 гадоў жыцця. Гістарычнае месца Александра Ягайлавіча сярод вялікіх князёў літоўскіх. Агульным чынам, калі так ацэньваць ягонае месца, то самым важным яго дасягненнем, з майго гледзяча, гэта было ператварэнне манархіі з больш абсалютысцкай у прадстаўнічую манархію. Яшчэ пры ягоным бацьку быў заснаваны такі орган, як паны рада. Гэта такі протапарламент, дзе фактычна дыгнітарыі, магнаты вялікага княства літоўскага, яны складалі такую каралеўскую великакняскую раду, без якой кароль і вялікі князь літоўскі ён не мог прыняць важных рашэнняў. А ўжо пры Александре Ягайлавічы паны рады яны ператварыліся ў сапраўдны самастойны орган. І гэта, канешне, прывяло да такой дэмакратызацыі ўсёй дзяржаўнай сістэмы. Гэта пазней адкрыла шлях і для сойму шляхецкага парламенту, і яно спрыяла таму, што пасада вялікага князя літоўскага стала выбарнай, і ў гэтым вялікая заслуга менавіта Александра Ягайлавіча. Нагадаю, што гэта быў самы канец 15 і пачатак 16 стагоддзя. У гэтым сэнсе мы апярэдзілі многія еўрапейскія дзяржавы. Распавядзіце пра палітычныя перыпетыі. Палітычныя перыпетыі ягонага княжання былі такімі даволі значнымі. Па-першае, ён уступіў на вялікі князьскі пасад у час вайны з маскоўскай дзяржавай. Вельмі цяжкой вайны. Каб завяршыць гэту вайну, якая ішла 2 гады, з 1492 па 1494 год, ён зрабіў такі нечаканы крок, ён паслаў сватоў да свайго ворага Івана III Васильевича і ўзяў шлюб з ягонай дачкой Аленай Івановнай. Правда, гэта паслужыла прычынай для наступнай вайны, але на той момант вайну спыніла. Чаму прычынай для наступнай вайны? Таму што Іван III сказаў, што Алену Івановну нібыта прымушаюць перайсці ў каталіцызм, таму што кароль быў каталіком, а ён праваслаўны. Другі момант гэта была вайна з крымскімі татарамі. Вялікае нашэсце 1506 года. Таксама некалькі выбараў было. Спачатку яго выбралі вялікім князем літоўскім, а праз 9 гадоў выбралі яшчэ і каралём польскім. Ён прайшоў 2 такія выбарныя працэдуры, дзе яго выбіралі. Па-трэцяе, адной з важных палітычных перыпетыяў ягонага жыцця і кіравання быў мяцеж Міхайла Глінскага. Не пачаў такі мяцеж, але ён вельмі моцна ўзвысіўся. Ён фактычна стаў нароўні з вялікім князем літоўскім. І вось гэта паслужыла такой, фактычна міні-грамадзянскай вайне ўжо пасля смерці Александра Ягайлавіча. Была сітуацыя такой даволі нестабільнай, але разам з тым, гэта, як кажуць, выдаткі любой дэмакратыі. Блізкія людзі манарха. Я ўжо пачаў пра Міхайла Глінскага казаць. Міхайла Глінскі, ён быў чалавекам такім валявым, і ён займаў пасаду маршалка дворнага, кіраваў паседжаннямі паноў рады. І яшчэ такім вельмі важным быў такі канцлер Альбрэхт Гаштольд, які пазней быў кіраўніком рэдакцыйнай камісіі па статуце вялікага княства літоўскага ўжо ў наступнае княжанне. Таксама вельмі важным чалавекам быў Ян Забярэзінскі.
у атачэнні Александра Ягайлавіча. Фактычна вось паны рады, якая склаліся пры ім, гэта не былі асобы статысты, якія проста былі падымалі рукі для статыстыкі, а кожны з іх адказваў за палітычны накірунак. Таму з часоў Александра Ягайлавіча важнае значэнне мае, хто займае канкрэтную дзяржаўную пасаду і прадстаўнік якога роду. Пры ім, дарэчы, пачалося ўзвышэнне роду Радзівілаў. Андрусь, намалюйце, калі ласка, псіхалагічны партрэт нашага героя. У псіхалагічным плане Александр Ягайлавіч быў чалавекам непаслядоўным. У якім сэнсе? Што ён вельмі доўга вагаўся, каб прыняць тое ці іншае рашэнне, а яго прыняўшы, ён таксама вагаўся ці выконваць яго. Што ён быў чалавекам мяккім, вельмі любіў размаўляць па-беларуску, дарэчы, і ён быў чалавекам неваяўнічым, але на працягу ўсяго фактычна свайго жыцця ён вымушаны быў весці фактычна пастаянныя войны. У гэтым сэнсе ёсць і плюсы і мінусы. Мне здаецца, што адным з момантаў таго, што ён не прымаў такіх нейкіх рэзкіх рашэнняў, гэта было такое паступовае развіцця беларускай дэмакратыі, калі можна сказаць сённяшнімі словамі. А ягоная нерашучасць яна прыводзіла часам да ваенных паразаў. Таму, канешне, як і ў кожнага чалавека, у гэтага монарха былі свае моцныя і слабыя бакі. Нейкія цікавыя факты. Александр Ягайлавіч быў чалавекам такім вельмі выхаваным у тым плане, што ён ніколі не дазваляў, скажем так, абразіць чалавека, нават калі гэта быў чалавек просты ці нейкі шляхціц. Пра яго напісалі, што ён да ўсіх звяртаўся там пане мой, вялебны і гэтак далей. І мне здаецца, што адной з такіх вельмі важных рысаў гэта ягоная такая інтэлігентнасць ад Бога, я бы сказаў, такі інтэлігент на троне. Александра Ягайлавіча беларускія гісторыкі называюць заканадаўцам. У гады яго праўлення у ВКЛ спыніліся мятяжы і міжшляхецкія канфлікты. Княства ўмацавалася як прававая дзяржава. Даследчыкі адзначаюць удасканаленне судовай сістэмы. Князь развіваў гарады і мястэчкі. Многія з іх атрымалі разныя прывілеі, у тым ліку і магдыбургскае права. Валадар праводзіў урбанізацыю і садзейнічаў стварэнню рынкаў. Правёў грашовую рэформу. У выніку ў абарачэнне трапілі пенясь і паўгрош. Гэта спрыяла хуткаму папаўненню казны. У той час падтрымліваўся рэлігійны і міжканфесійны дыялог. Развіваліся адукацыя, асвета, умацоўвалася этнічная свядомасць беларусаў. Рысы знешняй палітыкі, захаванне незалежнасці, саюзаў і пагадненняў, а таксама добрасуседскія адносіны. Вялікі князь памёр ва ўзросце 45 гадоў, быў пахаваны ў Вільні. Слухаў Андруся і думаў: жыццё гэта паступовы працэс. Без першага крока, вернага ці памылковага, ніколі не будзе наступнага. Ацэнку даюць і сучаснікі, і нашчадкі. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!